Добрый день, поважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з творам Змітрака Бядулі «На калядак сыну». Апавяданне вывучаецца на уроках беларускай літаратуры ў 7 класе. Змітрок Бядуля «На калядак сыну». Хмаркі насіліся над лесам. Розныя па колеры і фасоне. Яны часта ахаплялі вялікую частку неба і тварылі багатыя малюнкі к таемным казкам сталетняга лесу. Удзень былі яны светла-пурпурныя, а ўночы залаціліся месяцам. Чаго ў іх не было? Цэлыя гарады з дзіўнымі замчышчамі, горы, выспы, азёры, агнявыя звяры, працэсіі святых у белых вопратках, незлічоныя легіёны ваякаў на конях. Выспа – гэта невялікі востраў, часцей пясчаны. Унізе лес гаварыў свае адвечныя гутаркі. Часам ён маліўся, ціха-ціха, і толькі нейкі гук, нібы вокліч далёкага звону, даносіўся з чорнай глыбіні лясной далі. Часам бываў ён немы, гэтак мёртва немы і спакойны, як бы прыслухоўваўся да нейкіх таемных надземных спеваў. На хмаркі і на лес часта любіла пазіраць старая ўдава Тэкля, жонка нябожчыка Цыпрука, палясоўшчыка пана Шчубальскага. Палясоўшчык – гэта ляснік. Жыла Тэкля адна ў старой хатцы на пагорку, ля лесу. Хадзіла на падзённую, бокам-скокам, туды-сюды, і неяк гадавалася. Пан не выганяў яе з гэтай разваленай хаты, хаця пасля смерці Цыпрука ён наняў новага палясоўшчыка, але таму пабудаваў і новую хату. Тэкля любіла хадзіць па суседзях, вельмі гутарлівая баба была, але і любіла сядзець адна на прызбе і думаць сваю думку. Прызба – гэта невысокі, звычайны земляны насып уздоўж сцяны хаты, зроблены для ўцяплення памяшкання. Яна любіла пазіраць на стары лес і на сівыя хмаркі доўга-доўга, і старыя вочы прыкрываў смутак. Успаміны старадаўнія, як цені, лезлі ў яе душу. Праляцеўшыя гады маляваліся ёй ясна, жыва, быццам перад вачыма бачыць яна ўсё. Надта шкадаваць пройдзены час няма чаго. Помніць яшчэ і цяпер пабоі і лаянкі п'янага Цыпрука свайго. Затое адну пацеху мае яна, якая гоіць раны. Адна надзея. Гэта ядыны сын яе, Лаўрук. Во хто сядзіць у яе грудзях, як верабей у цёплым гняздзе. Любіла яна сядзець на прызбе, пазіраць старымі вачыма на цёмны лес, на адвечныя хмаркі. Усё жыццё яна была загнана ўсімі, і калі нават і бывалі хвілі радасці, то вочы не пакідалі выразу вечнага смутку. Думала яна аб сыне сваім, які жыве ў вялікім горадзе, думала і цешылася. Жыве ён сабе там панам, як людзі кажуць. Лаўручок яе, быўшы яшчэ хлопчыкам гадоў 10, спадабаўся вельмі пану Шчубальскаму за прыгожы від і спрытны розум. Бяздзетны пан забраў яго к сабе, адзяваў па-панску і, падвучыўшы крыху, аддаў пасля ў горад вучыцца. У лістах да пана часамі ўспамінаў ён сваіх бацькоў. З радасці і ўцехі яны проста не ведалі, што рабіць. Жартачкі, гэткага ўдалага сына маюць. Першы раз, як ён на каляды прыехаў з горада да пана, дык бацькі яго зараз жа прыляцелі на панскі двор і доўга адстойвалі ў кухні, пакуль сынок з'явіўся к ім. Шчасця іх канца не было,
як угледзелі яго ў чорных суконных вопратках з бліскучымі гузікамі. Якраз асэсар. Асэсар – гэта судовая службовая асоба, засядатель. Праўда, калі маці кінулася да яго абдымаць і цалаваць, дык ён засаромеўся крыху і адсунуўся ў бок. «Апанеў», – кажа потым маці, – «і делікатным зрабіўся. І гаворыць па-панску». «Эт», – казаў бацька, – «думаеш, што, ды і ён панам будзе? Глядзі, як ён ужо смяецца з нашай гутаркі ды з нас. Гэта мне не надта падабаецца». Маці не звяртала ўвагі на гэта. Слепа радавалася, фанабэрылася перад суседзямі. Скора паны зусім выехалі адгэтуль. З таго часу яны ўжо болей не бачылі свайго Лаўручка. Тым часам Лаўрук вучыўся далей. Як скончыў гімназію, пан выправіў яго на адукацыю ва ўніверсітэт. Бацькам сваім ён ніколі нічога не пісаў, але пан, аддаўшы ў арэнду двор, усё ж такі сам прыязджаў штогод даведацца і расказваў ім, што Лаўрук вучыцца ў адвакаты. Цешылася маці. Во будзе дапамога на старасць. Цыпрук на гэта ёй часта гаварыў: «Эт, дурная ты авечка, яго падмогу сарока хвастом замяце. Чакай ад яго пад старасць пацехі, як ад рабой сушкі яек. Замаўчы ўжо, стары, як малы. А ты, брат, баба, зусім дурная авечка. Ці ты не бачыш, што твой Лаўрушок зусім чужым зрабіўся для нас таго часу, як папаў пад панскую апеку? Нешта не цешыць ён мяне». Цыпрук памёр. Старая Тэкля засталася адна, і тады яшчэ болей запанавала ў душы яе цяга да сына. Гэта быў увесь яе скарб. Матчына сэрца адкрыла ўсе таемнікі свайго кахання. Заўсёды, калі была яна адна, думала аб сыне. Суседкам гаварыла, што сынок такі гэтакі, хваліла яго. Смачна ёй была сухая скарынка хлеба, а без хлеба таксама было добра. Эт, думала яна, дык што ж там, абы толькі хацела, дык у Лаўручка свайго вунь як зажыла, абы толькі захацела. «Эх, Тэкля, Тэкля», — гаварылі ёй часта суседкі, — «паехала б да сына ў горад, ці табе гэтак і век свой дажываць? Ты ж адна, як корч той на пасецы». «Не бяда», — адказвала яна, — «абы толькі захацела. Мой Лаўрушок гэткі багаты, як людзі кажуць. Што, бадай, багацей за самога пана Шчубальскага. Абы толькі захацела». Прайшло яшчэ пару гадоў. Зрабілася Тэкля сухой, нізенькай, згорбленай бабулькай, зморшчанай, як той грыб. «Вось дурная», — казалі людзі, — «мае гэткага багатага сына, а сама бадзяецца невядома як ідзе». Падышлі каляды. Увесь абшар быў пакрыты снегам, вёскі занесены гурбамі, быццам казачныя замчышчы. А лес зрабіўся сівым і паважным. Апошнія каляды. Зусім ужо я слабенькая. Не хацелася ёй адной астацца ў пустцы каля лесу і пад выццё ваўкоў куццю ладзіць. Куцця — урачыстая вячэра напярэдадні каляд. І давай, быццам гарачыя вуголлі, закрытыя попелам, выгортаць сэрца наверх свае захаваныя жаданні, сваю глыбокую веру ў даражэнькага сына. Давай, думае, дабяруся ўжо да яго. Бадай, ці дацягну да вясны. Шмат дакучаць я яму не буду,
Бо дзе яму там клапаціцца аба мне, і шкада ж яго. Пайду да сына. Разнесла яна назаўтра па ўсёй ваколіцы і гэтак намалола ім розныя гутаркі, што проста ўсіх суседзяў зайздрасць прабрала. Жартачкі гэткага сына мае. Ён там у судах, цэлы асэсар. Паперы піша і ўвесь свет проста да гары нагамі круціць. Ускінула Тэкля хатулачку на плечы, пару лапцей на запас узяла, развіталася з бабамі і пусцілася ў дарогу. Хатулачка – гэта невялікі клунак рэчаў, звязаных у хустку, які звычайна носяць за спінай. Да горада было міль 6. Выбралася раніца на снежнае поле. Кажуць, ён там ажаніўся з багатай паненкай. Напэўна, унукі жэўжыкі ёсць. На зморшчаным твары ззяла шчаслівая усмешка. Яна адвярнула тоўстую хустку ад вачэй, каб разглядзець, ці шмат ужо дарогі прайшла. Уга, і не думала. Ногі самі нясуць мяне, як бы 30 гадоў таму назад, і марозу не баюся. І яшчэ з большым імпэтам няслі яе старыя ногі да роднага сына на каляды. Імпэт – гэта імклівасць, хуткасць. І шчасце яе расло. Вось дзе жаданне сэрца яе споўніцца. Вось калі зажывець яна, як сыр у смятане. Глупства, што часамі нябожчык Цэпрук гаварыў, як гэта ён мяне не прыме. Я ж яго матка. Я ж яго гадавала і карміла. Ён жа уся пацеха мая. Кончыўся дзень. Тэкля начавала ў незнаёмай вёсцы. Добрыя людзі накармілі яе і абагрэлі. Яна ўсім расказвала, што ідзе на каляды да сына. І гэткім тонам, гэткай шчаслівай гутаркай, ажно сяляне з нейкай асобай павагай пазіралі на яе ды пачалі прасіць, каб яна таму сына за іх заступы прасіла ў судах. Ранюсенька яна зноў кранулася ў дарогу. Скрыпеў снег пад нагамі. Белыя абшары палёў драмалі пад супакоем нямой цішы. Рэдка-рэдка, калі дзе на хвоі закаркае варона, ды, падымаючыся ўверх, страсяне з галін вялікія камы снегу. Рэдка-рэдка, калі фурманка пакажацца з лесу, сярмяшнік занукае на кабылку сваю на розныя лады, упрэцца ў аглоблю, натужыцца і ні з месца. Воз з бярвеннем цяжкі. Рэдка-рэдка, калі званочак зазвоніць, і панскія санкі віхрам пранясуцца па нямым белым гасцінцы. Тэкля ідзе ды ідзе. Млеюць старыя ногі. А топкі, як калоды зрабіліся, цяжкія і цвёрдыя. А топкі – гэта старыя зношаныя чаравікі, боты. Нічога, горад блізка. Ужо здалёку відаць вежы цэркваў і касцёлаў, якія золатам у небе адліваюцца. Вось і муры рознафасонныя. Вось і гоман горада даходзіць да яе вушэй. Скора ўжо спраўдзіцца яе апошняе жаданне. У старых вачах бліснуў радасны аганёк. Нічога, у сын адпачну. Старыя косці выпрастаю. Вось пачаліся цёмныя вуліцы шумнага, як бы ашалелага горада. Тут ужо Тэкля збілася з толку. Не ведала, куды павярнуцца, у каго дапытвацца. Людзі спяшаюць, піргаюць. Піргаць тут штурхацца. Рамізнік чуць не пераехаў яе. Рамізнік – гэта фурман нанятага экіпажа кареты ці вазка. Страшна. Адважылася яна папытацца аднаго, другога, дзе тут яе сын жыве. Ён тут аблакатам,
лаўруком завецца. Хто пажартаваў ды паглядзеў на яе, як на дурную. Хто адвярнуўся ды пайшоў сваёй дарогай, а хто з жалю торкаў ёй у руку капеечку. Гэткім чынам нехта давёў яе да гарадавога. Гарадавы – гэта ніжні чын гарадской паліцыі ў царскай Расіі. Той пачаў распытвацца і, ніякага толку не дабіўшыся, павёў яе ў участак. Там яна пераначавала, галодная і змёрзлая. Назаўтра, даведаўшыся, хто гэта яе сын, адвялі да яго. Стукалася яна ў дзверы, пакуль нехта адчыніў. Высунуўся на палову. Паглядзеў на яе і крыкнуў: «Ідзі, канца няма жабракам гэтым!» «Пусціце, я да сына свайго іду, да Лаўрука». «Да Лаўрука? Да сына? Да Лаўрэнція Кіпрыяновіча?» Ага, я маці яго». Той змерыў яе з ног да галавы, пакуль яна расказвала, што яна з вёскі да Лаўрука на каляды прыйшла, і з усмешкай пусціў у кухню. Тут сабраліся слугі і давай шушукацца і распытвацца. Тым часам адчыніліся дзверы з другой стараны, да ўвайшоў малады пан у чорным сурдуце. Сурдут – мужчынская двухбортная вопратка з доўгімі поламі, якая цесна аблягае цела. «Лаўручок мой, сынок!» Як непрытомна кінуўся да яго тэкля. «Роднень!» Ён раптам пачырванеў, паглядзеў на слуг да хрыпла крыкнуў: «Чаму вы пускаеце ў пакой розных жабрачак шалёных? Ідзі!» Звярнуўся ён да яе глуха, адрывіста. «Ідзі, старушка, я цябе не знаю». «А сынок мой, а лаўручок ты мой, маткі сваёй не пазнаеш? Гэта ж...» Ён бразнуў дзвярамі і пайшоў у пакоі. Той самы лёкай выправадзіў яе за дзверы. Як сышла з маляваных сходаў, як апынулася на шумным тратуары каля варот, яна сама не памятала. Ачухалася толькі тады, калі той самы лёкай яшчэ раз выйшаў да яе і торкнуў ёй у скручаныя ад холаду пальцы нейкія паперкі. «Ад пана!» Яна нават не чула, як з закалелых пальцаў выпаў гасцінец роднага, доўгажаданага сына. Некалькі 3-рублёвых паперак прыліплі да макраватага тратуара. Паважаныя дзеці, вось і пазнаёміліся мы з вамі з творам Змітрака Бядулі «На каляды к сыну». Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякую вам за ўвагу!